воля, вабяць вецер, далягляд шырокі, васількі ківаюцца з жытам ля мяжы, а парэчкі шодра насычае сокам, сонца раздабрэлае. Дык чаму б не жыць? У раскошы гэтай ёсць хіба прычына. Калі знячэлка ўбачыўшы, не гледзецца не мог, як збірае ў кветцы пышныя шыпшыны, шёлка на спажыву, залаты пылок. Ластаўка гарэза песціцца ў блакіце, там у паўдзень бясхамарны ціша і спакой, толькі аніяк не выйдзе далучыцца, не ўзнясуць лятункі, махну на шчасце ёй. Іншая ў нас доля, са двара, ад ганку, сцежкою пралегла ўдалеч, не відаць, і знойдзем супакой астатняга прыстанку на зямлі, дзе выпала жыць нам і кахаць.